День добрый, шановные сябры, вы на канале «Культура», з вами программа «Диалоги про культуру» и я, ведущий Миколай Пограновский. Наша гостья сегодня в студии Раиса Павловна Сіплевич. Я так официально называю, а потом просто Раи буду называть, потому что давно знакомая. Мастачка, яна ўзнагароджана медалём Беларускага саюза мастакоў за дасягленні ў выяўленчым мастацтве. Быў калісьці такі медаль, я не ведаю, ці ёсць ён цяпер? Зараз уже Нема. Скончыліся медалі. Нема металу. Так. Так что мы с тобой, Рая, атрымалі гэта недзе в 80-х годах, и все скончилось. Ну, недзе ў 90-х. 90-х еще, пэўна, было так. Я хочу так само, шановні сябры, вам сказать, что вы у прямым эфире, и у вас есть магчымасць позвонить, не позвонить, дослать смс по номеру 1029, 1029. И, коли у вас есть питание доброе, цікавое, будем рады вашим питаниям. Заўсёды, калі там у нас з'яўляецца ў студыі мастак, мастачка, першую чаргу я, конечно, біяграфію творчую распавяду, я пачну, відаць, наадварот. Потым вернемся да біяграфіі, пачнем з таго, што 8 сакавіка скончылася твоя выстава ў галерэі Савіцкая ў горадзе Мінску. Яна была адкрыта аж 12 лютага, і ось яна, амаль месяц была эта выстава. Як яна для цябе грае? Это все-таки такая, самая апошняя, і шмат твораў, па-перше, там было і на гэтай выставе. І што ты там показала? Я-то ведаю, што там показала. Там нават уже выйшла пэўная колькасць часопісы, газеты про твою выставу. Все там падрабязна опісваюць. Ты скажы сваімі словамі. Вот что там было на этой выставе? Па-першае, на этой выставе было амаль 100 прац, 97 прац, это колькасць вялікая, вядома, і яны, гэтыя ўсе творы зробленыя амаль усе ў апошнія гады. Было толькі некалькі, якія рэтраспекцыю такую показалі 90-е і пачатак 2000-х гадоў, там было некалькі такіх твораў, астатнія ўсе апошніх 10 гадоў. Так, таму што это такі быў плённы перыяд у маім жыцці, я шмат працавала і рыхтавалася да юбілейнай выстаўкі, таму што ж ведала, што наступае столькі гадоў на мяне. Трэба было падрыхтавацца, і это в адзін дзень не зробіш, поэтому працавала як за станком с раніцы до вечера. И переносными прямым эфиром можно, потому что ты в свой час и со станком працавала, литографский камень. Так, працавала, так. Частка станка литографский камень. И, вядома, яна для мяне такая была, эпоха такая, веха. Прайшло шмат часу, і хацелось паглядзець, што за гэты час зроблена, і чаго я дасягнула за свой такі упарты, працу такую упартую свою. Вот, и поэтому эта выставка для меня такая показальная. Я поглядела, и хочу сказать, что есть моменты такие, что здавалось бы, могло бы нешто быць і лепш, хотелось бы, может, и не так, а у основным я задоволена, что так час прошел немарно. Выдатно, коли задоволена. Так. Потому что бывает так, по-перше, я тебе скажу, столькі твораў, люди за все жыццё столькі не ствараюць, а ты вот за период 10 годов литерально. Вот это первое. Но по-другому я хотел удакладніць, но это уже вертаемся до твоей творчай биографии. Ты працавала у Мінскім мастацкім училішчы, там колькі, 77-80, 10 годов там так, працавала. Да. Это немалый термин. И ровно столько же ты еще працавала с 96 года по 2016 год у колледжа мастацтва імя Хрэмчыка. Это я 20 годов. Ой, 20. 20 годов працавала там, так. Рая, ці не замінала тебе працаваць от твоей творчай працы, я маю на увазе, выкладчыцкая праца? Як вам сказаць, замінала, вядома, таму што шмат часу аддаеш в этой працы з дзецьмі і ходзіш
целыми днямі бывае так, што цэлы дзень ты заняты, ў майстэрню трапіць цяжка. Ну, але без гэтага, па-першае, нельга было, што трэба было выжываць, за нешта ж трэба купляць фарбы і палатно і алей, значит, трэба працаваць, каб былі нейкія сродкі для таго, каб забяспечыць сваю працу, таму што яна ў нас такая даволі затратная. Вось. А з другога боку, з дзецьмі працаваць мне падабалася, я з імі находзіла агульную мову, так, і яны прыслухоўваліся, асабліва у апошні час. Я працавала в асноўным з дзецьмі, якія, ну, першы, другі, трэці курс каледжа, якія ўжо павінны былі паступаць у акадэмію, у іх былі апошнія гады, калі яны ўжо вызначыліся, якімі яны хочуць быць, і ім хацелася таксама нечаму навучыцца. Вот з імі было працаваць вельмі цікава. А цікава, колькі выпускнікоў сталі мастакамі? Ці хтосьці пашоў у юрысты, інжынеры? Ну, ці такого не бывало? Нет, настолькі мала людзей у нас, каб прыйшлі ў юрысты. Не, у аднаго просто лёс складаецца больш так пазітыўна, ён больш можа ўдзяляць... У мастацтве маецца на ўвазе. Да, у мастацтву. Другі, можа, трошкі нейкую такую паралельную дарогу выбірае, там дызайн ці яшчэ што. А так у асноўным все працуюць у гэтай галіне. Хто лепш, хто горш. Ну, не ў сэнсе горш, а ў сэнсе, хто больш робіць, а хто нечым займаецца яшчэ, каб выжываць. Нам ж выжываць патрэбна, ім таксама трэба. Ну, я хочу да твоих слов дадаць яшчэ шмат хто з мастакоў, якія, ну, скажем так, не працавалі нідзе, от як ты, напрыклад. Яны проста былі вольнымі мастакамі. А так здарылася, што гэта не ўлічваецца ў працоўны стаж. І ўсё, нават у савецкія часы, я падкрэсліваю, калі ты першы раз там быў на рэспубліканскай выставе, з гэтага часу табе лічыўся ўжо працоўны стаж. А потым і гэтага не стала. І гэта не стала. Так, і ў мяне самыя мае актыўныя гады не трапілі ў мой стаж, таму што трэба было самым ісці здавацца і нейкія грошы пералічваць. А хто гэтым хацеў займацца ў маладыя гады? Здавалася, што ты ніколі не будзеш пенсіянерам, і пра гэта не думалі. Ну, дзякуй Богу, што хоць прэзідэнт не прылічвае сябраў Беларускага саюза мастакоў, ды ўвогуле творчых саюзаў, не ў тунеядцы запісвае, таму што гэта ж жудасць была б, і тунеядцы. Так. Ну, вернемся да пачатку твайго. Рая, ты нарадзілася, такая цудоўная назва Подбрезье. Подбрезье. Гронской области. Это Новогрудский район. Так. Ну, скажем так, самое, на мой погляд, цікаве место у Гронинской области. Это там мы ведаем, какие великие люди жили. Там я поміж Щорсами и Новоградком я народилась. Ну, так. Вот, цікаво гэта. А днём она далёка? Ну, моя речка, на якой стаіць вот моя хата просто на березе речки, яна ўпадае ў Нёман у Лаўрушеве. Ага, так, Лаўрушеве. Так. У Лаўрушеве нарадзіўся Качан. Качан, так. Земляк свой. Да. Ну, выдатнае месца. Я там быў, нават на рыбалку ездзіў. Ну, там... Непадалёк там заходняя березіна ўпадае ў Неман. Вот сюды я ездзіў часто на рыбалку. Выдатнае месца, і прыгожае, і выдатнае. Успаміны дзяцінства, ну, як кажуць псіхолагі і ўвогуле людзі, якія разумеюць, што такое дзяцінства, яны кажуць, што успаміны дзяцінства для мастака вельмі важныя. Як яны, скажем, адбіліся на твоей творчасці? Самым непасрэдным чынам, таму што вот цікава, што гэтыя успаміны дзяцінства, яны вот да маёй творчасці дакрануліся вот апошнім часам. Апошнім часам я серыю такіх прац зрабіла дастаткова вялікіх, якія вот прысвечаны маёй этой мясцовасці, рэчцы Валоўцы, так і называецца серыя рэчка Валоўка. Вот. І гэтаму краю відаць, што чым старэй робішся, тым больш успамінаецца дзяцінства і вот і непасрэдна сваё адчуванне гэтай мясцовасці. Не то, што я там рабіла пейзаж канкрэтны нейкі, ці я зрабіла творы, якія можна назваць карцінамі, але яны прысвечаны Валоўцы, таму што там прысутнічаюць і людзі, і
звяры і птушкі і прырода, але гэта не канкрэтны пейзаж. Я падумаў, што там павінен першую чаргу быць прысутнічаць. Гэта хатнія жывёлы, валы. Калі называецца валоўка, відаць, на вадапой валы хадзілі. Відаць, але валоў няма, я іх не застала ўжо, як я нарадзілася, іх не было. Каровы так былі, зараз, на жаль, няма. І коровак нават. Что еще з успамінаў дзяцінства так себя узрушила, что засталося аж до сённяшняга дня? Ну, як дзяцінства ўзрушвае, это яно нейкімі фрагментамі ўсплывае, нейкі дзень цёпленькі, там сонечны, двор, бабулін, зноў тая ж самая рэчка з туманам раніцай, і вечарам коровы тыя ж самыя ідуць, пыл падымаюць па дарозе. Ну, фрагменты ўсплываюць у галаве, яны ніколі ад іх... Яна маленькая рэчка, там купацца можна? Яна маленькая, купацца можна, але не ў кожным месцы, таму што ў асноўным па калена. Там недзе трошкі глыбей бывала. Ну, мы знаходзілі такія месцы, купались. Яна вельмі холодная. Это вот холодная вода нашей речки Валовки, вот яна мяне праз усё жыццё як бы со мной жыве, тому что калі я ступаю ногой у воду, калі яна недостаткова холодная, то это не вода, это так нешта, это компот. Зразумела. Рая, ты узяла сабе, я колькі памятаю на ўсіх выставах, калі я цябе там бачыў твои творы, яны былі падпісаны «Пацінка». Так. Ну, это уже зноў-такі звязана з дзяцінствам. І калі я зразумеў літаральна, ну, недавно у артыкуле, які выйшаў у часопісе мастацтва, там распавядае Люба Гаўрылюк, што нібыта ты прызналася, што гэты творчы псевдонім ты взяла аж з глыбока дзяцінства. Тебя у вёсцы, дзе ты нарадзілася, называлі там мясцовыя жыхары. Што это означае, Пацінка? Вот я трошки по-другому про гэта раскажу. Калі я рыхтавалась да сваёй першай юбілейнай выстаўкі ў 50 гадоў, которая была, у палацы была вялікая выстаўка, вот, і меня была праблема, як назваць эту выставку. Там што былі розныя, там да гэтага выставкі по-рознаму называліся, я там некія придумляла ім назвы. І вот я сур'ёзна занялась этой справай, сяжу ў майстэрні, думаю, і стук у дзверы. Я яшчэ ў старой сваёй майстэрні была. Адчыняю дзверы, стаіць Евген Лецка, это з нашай вёскі, пісьменнік, мы з ім сябравалі. І стаіць Евген Лецка, я адчыняю дзверы, і ён крычыць: «Прывітанне, Пацінка!» І тут мяне як бы опа, вот яна назва Пацінка. Так у мяне ў вёсцы называлі. Чаму? Таму што мой бацька Павел Николаевич, Павел яго звалі, а з дзяцінства чаму-то яго звалі, ну это відаць ад яго брата, які не выгаворваў Паша, гаварыў Паця, вот яго звалі Паці. І ведалі як бы уся наша мясцовасць, нават далёка ад нашай мясцовасці, яго ведалі, таму што ён быў чалавек такі вельмі запатрабавальны ў той час, ён мог адрамантаваць і трактар, і матацыкл, да яго прыязджалі з праблемамі. І вот яго ведалі, і ведалі ўсе як Пацю. От скажы Павел там, ну які Павел, засумняваюцца, скажы Паць, ну ведаем. Ну а мы з мамай былі Пацінкі, як па-вяскомаму. Пацінка, раз бацька Паця, то мы Пацінкі. Вот так вот яно сталася. Выдатна. Ну вот табе дзяцінства, вот яно з тобой усё жыццё. Да, так. Скажи, калі адкрывалася выстава, ну, заўсёды шмат людзей прыходзіць на адкрыццё выставы, а потым уже там все менш, і ўрэшце рэшт, ну, скажем так, прыходзяць тыя, хто ці выпадкова заблукаў, таму што тыя, хто спецыяльна прыходзіць, яны ўжо ў першыя 2 дні прыходзяць. Вот як астатнія дні ты бывала на выставе сваёй? Бывала. І шмат людзей было? Каб сказаць шмат, я бы не сказала шмат, таму што у нас наогул не вельмі шмат людзей ходзіць на выстаўкі, але былі людзі, прыязджалі нават з Масквы спецыяльна паглядзець на маю выстаўку. Вот. Але я яшчэ зрабіла адну акцыю. У апошні дзень выставкі 7 сакавіка я арганізавала арт-латарэю. То есть билеты, уваходныя билеты, якія чалавек купляў ад 16 гадзін до 17:20, яны удзельнічалі ў розыгрышы гэтай
маёй карціны, якая вісела ў экспазіцыі. А ты ведала уже якую ці я ведала, але яна вісела да апошняга часу на сцяне, як разам з усімі. Я яе не агучвала. Это был сюрпрыз. Так. Ну і вядома, што гэта была інфармацыя такая ў Фэйсбуку, якім я карыстаюся, і наогул абвяшчалі нават па тэлебачанню. Прыйшлі людзі на гэтую арт-латарею, якія хацелі. У апошні дзень выставы. Это ў апошні дзень выставы, так. Ну, але здарылася так, што атрымала гэтую карціну жанчына, якая прыйшла выпадкова. Яна ішла па вуліцы, убачыла афішу і зайшла якраз у гэты час, у 16 там з нечым гадзін, купіла білет, і вот яна выйграла, это мінчанка, Марына, выйграла карціну з выставкі даволі вялікую, 90/60, вялікую карціну. Вядома, яна была вельмі здзіўленая, не чакала яна такога падарунка. Але што мяне радуе, што гэта чалавек, які цікавіцца мастацтвам, як высветлілася, што ў яе ёсць дома працы жывапісныя, што яна любіць і ходзіць на выставкі. Вот это мяне радуе. Ну, ты ж ёй пазнаёмся. А прача твоей працы, чые яшчэ там працы ёсць? Ну, яна толькі, наколькі я помню, Хілько назвала. Ну, Юра, выдатны мастак, Юра Хілько. Ну, так, ну. Ну, це цікаво, ти бачиш вот такий такі випадок. атрымаўся ў мяне. Ну, ты і сюрприз, і выдатны падарунак зрабіла гэтай жанчыне. Так што можна і за себе за яе парадавацца таксама. Вот тут у нас есть пытанне ад Александра. Ці дапамагаюць мастаку сучасныя тэхналогіі? Ці дапамагае вам сад мастакоў? Саюз мастакоў. Ну, саюзу, я пачну з апошняга. Саюзу мастакоў дапамагаць прыходзіцца, вядома, калі-нікалі. Ну, гэта у што выліваецца? Там даць машыну, падвесці працу на выставку. Вот саюз мастакоў можа. А так мы ў асноўным ж самі ўсё аплочваем і аренду майстэрань і ўсё астатняе. Саюз мастакоў – это нашы, ну, як бы офіс, дзе можна нейкія пытанні вырашыць. Вот, і без яго б таксама было б складана, я так думаю. Вось, у статуце, дарэчы, там прапісана, там першыя радкі. Саюз мастакоў ствараецца дзеля таго, каб дапамагаць мастакам. Ну, і дапамога, вядома, ідзе нават арганізацыя вот, і выставак, і ўсяго, і так бы мы былі б такія ўсе, кожны паасобку, а так нейкая ўсё-такі ёсць у нас супольнасць. Калі не было інтэрнэта, дапамагалі інфармацыйна, каб людзі паспявалі ў той ці іншай выставе паўдзельнічаць. Ну, а першая частка пытання. А тэхналогіі? Ну, я вельмі такая, як кажуць, зараз прасунутая бабка, я цікаўлюсь і інтэрнэтам, і сама люблю удзельнічаць у розных такіх справах. Нават ввела свой была сайт, але потым закінула, таму што не хапае часу на ўсё. Чым мне дапамагае? Але ў Фэйсбуку ты ёсць. Ёсць, канешне. Чым мне дапамагае тэхналогія, што можна сфотаграфаваць вот тут, скажем, вот то, нават зараз я вот часопіс перафотаграфавала, і ён у мяне ўжо ёсць, нейкая там і артыкул, і карцінка. Ну, а потым бывае так, што трэба павялічыць свой малюнак, які ў цябе ў невялікім памеры, а ты хочаш яго зрабіць на больш вялікім. Ідзеш у цэнтр, дзе гэта робіць, даеш флешку, табе павялічваюць у патрэбны памер. Это такое шчасце, што раней это трэба было неяк выкруціцца, каб гэта ўсё зрабіць так. Вядома, дапамагаюць тэхналогіі. Ну, я тут не першы раз, дарэчы, што тычыцца тэхналогіі, я кажу, калі б Леонардо да Вінчі жыў у наш час, то ён таксама карыстаўся бы камп'ютарам і ўсім іншым. Ну, тое, што там камп'ютарам я не карыстаюсь у сэнсе стварэння працы, таму што ў мяне палатно, алей, масла, туды камп'ютар ніяк не... яго не прыцягнеш. У сэнсе кампазіцыі. А, кампазіцыя, як я працую, больш у мяне ідзе ад нейкай плямы такой нерукатворнай, што называецца, і потым яна цягне за сабой ўсё астатняе, то тут камп'ютар таксама мне мала дапамагае. Вот такія тэхналогіі іменно тэхнічнага плана дапамагаюць.
Ну вот авторка этого артикула про тебя у часопісе мастацтва Марина Эренбург піша про тое, што ў цябе на гэтай выставе ёсць рознапланавыя і розных накірункаў творы. Вот скажи, ну, я не памятаю, как у тебя довольно часто были там абстрактные, але такие близкие до абстракции у тебя бывали там на выставках, я ранее бачил творы. А в этот раз мы и то, и другое бачим все. Тебе это легко робится, переход реально до вот абстрактного? Ну, это легко робится, потому что я... Каб гэта было запатрабавана, я яшчэ больш бы рабіла абстрактных карцін, таму што мне падабаецца сам працэс, таму што ты не ведаеш, што будзе. Это як раней плёнкі праяўлялі фота і не ведалі, што там атрымаецца, такі быў трэмар, а вот будзе ці не будзе, што так і ў абстрактных працах не ведаеш, ці атрымаецца праца, ці не атрымаецца, таму што ты яе не можаш параўнаць з тым, што ты бачыш у жыцці, як вот пішаш з натуры. Ты бачыш перед сабой нешта, ты пішаш, і ты ведаеш, да чаго табе трэба імкнуцца. Ёсць у цябе як бы эталон таго, што ты павінен зрабіць. А в абстракцыі няма. І нават цяжка спыніцца, таму што думаеш, а вот я яшчэ трошкі зраблю, і можа будзе лепей. А потым ты сапсуеш, і да таго, што было, уже вярнуцца цяжка. Ну, і потым хочацца ж не толькі абстрактныя рабіць працы, хочацца нейкі і сюжэт недзе зрабіць, і тэматычную некую работу, і вобразную. Я люблю міфалагічныя вобразы. Одним планом не обыдешься. Российское слово «усеядное». Усеядное? Ну, может быть, так. Хочется, кожная праца, вот у меня нават нема такой, як бы, стилістики выпрацаванай, якая бы прайшла з работы на работу. Кожная работа патрабуе... И не только стилистики, нават ты кірункі меняешь, что я ведаю людей, якія ў адным кірунку ўсё жыццё... Я не абражаю іх. Я да іх таксама ставлюсь вельмі станоўча. Ну, а вот ты і гэта хацела пасабраць, і гэта, тут шукаеш, і там табе цікава. Ну, я думаю, что ты на правильном кірунку працуеш. Все-таки трэба все паспрабаваць. Урэшце рэшт, это ж жыццё, оно цікавае. Мы все розныя, і, дзякуй Богу, і мы цікавы гэтым, што мы розныя. Адзін ад аднаго адрозніваемся. Правильно. Вот я и хочу еще дополнить это, что мы розныя. Поэтому я вельмі станоўча адношусь да ўсіх мастакоў. Мне вот чым чалавек займаецца, што ён робіць, я так это гляжу і думаю, што вот напэўна, что он молодец, вот он тут убачыў нешта такое, вот чаго я не заўважыла. Ну, усе падабаюцца, і кожны мае права на існаванне, і кожны мастак знойдзе свайго гледача. Таму адным спадабаецца нешта больш сентыментальнае, лірычнае, а другі захоча больш, можа, трагічнага, брутальнага гледача, і ён знойдзе сваё. Ну, калі такія спрэчкі бываюць, не проста спрэчкі, а размовы на гэту тэму, я заўсёды кажу. Самае галоўнае, што мастацтва не павінна чалавека падштурхоўваць да вар'яцтва, падштурхоўваць да вайны, для там нацыянальнай ненавісці, а ўсё астатняе мае права на жыццё. Ну, мне падабаецца, я задаволена, калі мне гледачы кажуць, што вот яны паглядзелі мае працы, і гэта іх неяк так узрадавала, іх пазітыву дабавіла ў жыццё іхняе. Нават так, ну, ім хочацца жыць, і хочацца нешта яшчэ прыгожае недзе паглядзець, і это дабавіла эмоцыі ў іх жыццё. Это задавальняе. На сённяшні дзень у Мінску два салоны, якія гандлююць творамі мастацтва сябраў Беларускага саюза мастакоў. Это адзін на праспекце называецца Незалежнасці, побач з паштамта, там дом нумар 12, а другі там Карла Маркса 4, здаецца, там Белард. Вот як часта ты здаеш свае творы туды на продаж? На жаль, Белард я яшчэ ніколі не здавала. Я як не дахожу туды. Ну, у Елены Васильевны я бачу пару разоў. У Елены Васильевны так. Там і выставкі часта мои былі персанальныя ў галерэі, як мы называем яго салон, галерэя мастацтва. Было некалькі выставак, і я туды
адношу працы. Раней куплялася, зараз такі пайшоў уже перыяд вельмі, ну, як бы замерло ўсё жыццё. Вот, зараз мало купляецца. Але я люблю салон, люблю эту галерею. Ну, Белард таксама, напэўна, занесу. Мы ўжо з імі дамовіліся, дамаўляліся, каб я... Ну, я, які туды на Карла Марса трапляю, то мяне канцэпцыя перахоплівае. Там ёсць галерея канцэпцыі, так. По этой улице еще Карла Марса и так, канцэпцыя ёсць. Так, вот я ў канцэпцыю таксама часта адношу працы. Ну и шкода, что зникла еще одна кропка такая вот Союза мастакоў на комбинате мастацкім, на Некрасова. Вот я там... Вот там пэўны час працавала, но нешта там не ведаю прычын, чаму закручынілі это. Ну, ладно. Рая, я хочу нагадать нашим слухачам, что яны ўсе ў прамым эфіры і могуць задаць табе альбо мне пытанне. Вот я нагадаю, что сёння наша гостья ў студыі Раіса Павловна Сіплевіч, мастачка, сябра Белорусского союза мастакоў с 1987 года. Ну, и теперь вернемся в то глубокое детинство. Вот ты народилась там, в этом чудовном месте, вот, побач Нёман, який упадає, речка твоя, як ти правильно назвала? Воловка. Вот. И ну, там рыба, видать, была в этой Воловце, ці нема? Была рыба, было вельмі шмат. Когда случается с Нёмана, повинна заплыть эта да, рыба? Была она, я думаю, что не с Нёмана заплывала, а речка наша такая крынічная, вельмі холодная. Там и стронги водились, и все там. Ой, и она такая трошки особная от Нёмана. То, что водится у Нёмане, у нас не водится. Потому что вода вельмі холодная. Так. Ну, строго только у холодной вот, воде живе. Было сталося так, что там у Новоградку побудовали маслозавод, и она вельмі атруцила шмат. Не паспрыяла. Часу атручвала воду, не было, ну, зараз з'являецца рыбка зноў. Якія гульні былі ў тваім дзяцінстве? Якія гульні? Ну, вот, до часу поступлення ў мастацкую вучэльню. До часу. Ну, вядома ж, самыя такія запамінальныя гульні, это калі вясной толькі снег растане, недзе там на ўзгорачку трошкі, там зямля праявіцца, лапта была. Вот зараз пра яе забылі, ніхто не помніць, што такое. Ну, назву-то памятаеш. Гулялі ў лапту, але потым ужо як снег усюды сыдзе, ўсё стане цёпла, ўжо тады не гулялі. Галоўнае памясціць эту гразь, якая толькі з-пад снега. Вот. Ну, а па летам рэчка, усе нашы гульні былі на рэчцы. Мы не вылазілі з этой холоднай вады ад раніцы до вечара. Все гульні былі там. Ну, а што калі тычыцца зімой, то вот я любіла вельмі лыжы. І мы ўсе, там 3 сяброўкі, што там жылі, і 2 хлопцы, вот нас 5 чалавек было, хадзілі на лыжах. У нас там такая трошки узорыстая мясцовасць. За вёску ішлі, там горка была, з якой можна было катацца. І вот прыйдзеш зімой, кінеш портфель і на лыжы. І пакуль сцямнее, ужо бацькі шукаюць, варочаешся адтуль, весь мокры. А у кого не было лыж, на портфеле катались? На портфеле, так. Вот лыжы любілі. Некія канькі такія самаробныя рабілі, як рэчка замерзала, каталіся. Ну, а калі не гэта, то што? Я чытала, я безмерна чытала. Я чытала з раніцы да вечара і ўночы таксама. Бацькі... Ваша вёска вялікая ці маленькая? Я не ведаю, ну, колькі там? Наша вёска... Дворов 50-100 было? Ну, чего я не лічыла. Я думаю, што дворов 100 было. О, так, а яна такая вёска. рэчка, якая ўздоўж... Можа, і не было 100. А можа. Уздоўж рэчкі. Так, не вуліцай такой, а просто одна полоска домоў і рэчка. Вось так. Яна невялікая, яна не... А школа там 10-годка ці 8-годка? Была 8-годка. 8-годка. Я вот там 8 класів скончила і поїхала в учельню в Мінск. Так. І тут почалося нове життя. Ой, я не ведаю, як гэта бацькі так, мне 15 гадоў было, як яны мяне так привезли, пакінулі.
тут. Ну, іншы час быў, я тебе скажу. І нічога не здарылася дрэннага, Дзеці ўсё тады добра. яшчэ не ведалі, што такое наркотыкі. І калі я што прыязджала курыць, ў вёску, паліць, мне расказвалі, што тут у Мінску Бог ведае, што творыцца. Вот так. А я гэтага тут не бачыла нідзе. Таму што ў нас таксама такі асяродак быў вельмі ну, як бы не шырокі, вузкае кола дзяцей, нас жа мала вучылася ў мастацкай вучэльні. І у нас такая была вучоба, што не прагуляеш, калі ты не пойдзеш на заняткі, не будзеш маляваць там эту пастаноўку, натуру, табе не будзе чаго паказаць у канцы. І поэтому ты ж не сядзеш, не вывучыш як які-небудзь другі прадмет там за нож, за два пытанні на пытанне адказаць. Трэба мець працы гатовыя. У мастацкай вучэльні не было свайго інтэрната. Я ведаю, у той час, калі ты вучылася, это на Зміратака Бядулі політэхнічным там тэхнікумі там жылі, так? Будаўнічы. Будаўнічы, так. Вот я там жыла 2 гады, так. Ну, добра. А што там, вот, скажы, у этих вот, ну, там же не толькі мастакі жылі, там же студэнты архітэктурнага факультэта жылі там. Цікава было там жыць? Ведаеш, што ну, не перасекалася я ніяк. Ні з кім. Я так памятаю толькі аднаго негра, які там вельмі прыгожы хлопец хадзіў і прыходзіў да нас на этаж, он сябраваў з дзяўчынкай з тэхнікума будаўнічага на нашым паверсе. І он прыходзіў да нас, да яе, забіраць яе там гуляць. Ну, это такі быў прыгожы чалавек. Ну, просто не расказаць. Мы глядзелі на яго як на Бога, такі прыгожы быў. Вот я аднаго толькі яго і памятаю, больш нічога не памятаю. Да. Ну, калі б мы жылі ў Амерыцы, то за такое слово негр мы ўжо атрымалі штраф велізарны. Ну, афроамерыканец. Ну, мы так называлі негры, ніхто не злаваўся, ніхто не. Не, это все натуральна, нормально, я так жартую. Ты пасля мастацкай вучэльні у пэўны час, відаць, там думала, куды пайсці вучыцца далей, ці прамы шлях быў у тэатральным мастацтве. Так, прамы шлях. І на кніжную графіку менавіта. Менавіта на графіку тады якраз папулярны былі 2 аддзялення. Это графіка і манументальна-дэкаратыўнае мастацтва. Это былі самыя такія прэстыжныя, туды паступала больш за ўсё людзей. Там быў самы вялікі конкурс. Як я паступала на графіку, тады было, ну, каля 7, як зараз кажу, каля 7 чалавек, больш за 6 чалавек там нешта было на на одно месца, так, ну. Вот. І не бралі дзяўчынак зусім. У акадэмію дзяўчынак не бралі, і калі бралі, то адну, і то не на кожны курс. Это па-першае, а па-другое, там увогуле бралі 5-6 чалавек, 5-6 чалавек, так, і ўсё, такі курс быў. Абмежавана было, так? Абмежавана, вядома, і поэтому паступіць вельмі складана было, ну, вот як пашанцавала. Ну, табе я пашанцавала, таму што ў гэты час Любамураў быў загадчык кафедры, Павел Любамудраў, а Шэвераў прыехаў не так даўно з Масквы, ён вучыўся ў паліграфічным інстытуце, там у выдатных мастакоў ён вучыўся, і, канешне, Шэвераў, з'явіўшыся тут, выдатны зрук зрабіў нашай графіцы кніжнай. Ну, Коля Казло, яго там сябра, ён таксама вучыўся ў Маскве, але ён не выкладаў. Мне здаецца, Казлоў не, а не проста сябравалі. А Шэвераў працаваў у вас у той час. Так. Вот, раскажи, калі ласка, вот про Шэверова пару слов. Вот цікава, што ты пра яго запытаў, таму што я думала, запытаюць у мяне пра маіх настаўнікаў, так мне неяк і сказаць асабліва няма пра каго, неяк так працавалі там вельмі цікавыя мастакі, выкладчыкі, але яны мяне не датычыліся, яны як у другіх людзей групах выкладалі. Вот, у мяне Любамудраў выкладаў, Грыгаровіч, ну и тоже Шэверов. Цюрин. А, Цюрин еще был. Так, малюнок вёў. Вот. І Шэверову. Так вот, што тычыце Шэверова, ён якраз вот і нейкую такую станоўчую для мяне і аказаў уплыў станоўчы. Таму што тое, што вот ён расказваў, што ён паказваў, якія ён нам ставіў прыярытэты і
што добра, гэта ж галоўнае ж паказаць вучню, што дрэнна, а што добра, каб ён арыентыры свае не Я згубіў. прошу прабачэння. Па-першае, ён выдатны практык быў. Так вот, я і Ён хачу не тэоретык, сказаць, ён жа сам там шмат кніг аформіў Так, у і юнацтве, нам вельмі падабалася тое, што ён мастацкай робіць. літаратуры. І тое, вот, што як ён нам выкладаў, як ён нам это паказваў, урэшце рэшце атрымлівались работы цудоўна з плакат. У нас ён вёў і кніжную графіку, не ілюстрацыі, а именно оформление книги, тексты, там, эти форзацы, Ну, як титулы. цяпер называюць дызайн кнігі зрабіць. Так, і плакат. І вот і яго як бы навучанне, яго парады, якія ён даваў, я памятаю да гэтага часу. І я памятаю, як яны паўплывалі на ўсё астатняе, што я рабіла і ў жывапісу. А скажы, на дачку твою хто паўплываў? Ты сама ці хто? Яна выбрала такую прафесію? Яна таксама кніжную графіку Так, канчала? яна графік, таксама. Ну, ёй падабалася, яна бачыла, Скажам, ты прыклад быў добры такі дома. Я прыклад, і мы нават з ёй рабілі, там пару кніжак з ёй разам рабілі. Вот. Ёй падабалася тое, што я раблю. Ну, яе ўжо выкладаў Пасалыга, Володя, так. вот, Шарангович. Ну, Василий Петрович в той час еще не был загадчик кафедры, Любомудров был еще, ці уже нет? Шарангович стаў загадчыкам кафедры на маім быцці. Вот так. Шарангович Василий Петрович, ён нас набіраў, наш курс, ён рабіў першы набор, ён яшчэ быў просто выкладчыкам, но яму далі, Козловскі тады быў загадчыкам малюнка і графікі, а значит, на графіку набіраў Шарангович Василий Петрович, і вот он нас выбрал, дякуваць яму. А апрача тебе, ты памятаешь, кто твои сокурсники были по театрально-мастацкому? Ну, як ж тут не памятаць? Ну, згадай. Ну, Коля Селішчук, Володя Савіч, Мікола Купава. Вот. І другая дзяўчынка, якую яшчэ ўзялі на курс, это Лариса Полякова. На жаль, яна рана памерла. Она памерла вельмі рано, так, я памятаю. Вот і мы былі ўдваіх, і яны і нам казалі на кафедры заўсёды, што вот глядзіце, мы вас тут год будзем вучыць, а потым паглядзім, каго пакінем, а каго можа, ну ўжо выключыць не казалі, перавядзём на другое аддзяленне куды-нибудь. Ну, на кераміку. І так сталася, што нас пакінулі абодвух. Ну, выдатна. Я памятаю пасмяротную выставу Ларисы Поляковой у Палацы мастацтва была. Цудоўная мастачка, вельмі шкада, што так рано зайшла з жыцця. Увогуле, я скажу пра, я не выпадкова такое пытанне задаў. Хацеў, каб ты гэта сказаў сваімі словамі, таму што я памятаю Купава, Мікола зрабіў выставу, прысвечаную менавіта вашаму курсу, вашей группе, и все названные тобой люди там присутничали. И Микола Селищук, и его творы были у нашем филиале Мастацкого музея в Гульшанах. Памятаешь, был такой там выставочный зальчик, вот. И я памятаю эту выставу, цудоўна, цікава была выстава, і шмат чаго, што я там убачыў, чаго раней не бачыў. Знайшоў Купава там у кожнага заўтра, нешта такое, ну што ніколі не так, звычайна не паказвалася. Ну, тое, што захавалася выпадкова нават з нашага вучэбнага працэсу. Так што я табе хочу сказаць, Рая, табе пашчасціла з выкладчыкамі, і што такая моцная група, все як на падбор. Геній. І тобі прийшлося з ними там побач кожен день бачитися. Да. Каб не потонуть. Так, так. Ну, на сьогоднішній день, от ти сама викладала, скажи, будь ласка, ти бачила, от, наприклад, ну, там, паўгады попрацуєш, і вже, магчыма, нешта бачила там, що гэта буде дакладна мастаком, гэта може і падумаць, що быць мастаком, а гэта ўвогуле можно подумать и свести. Такое не бачно было. Нет, разумеешь, что неяк нават здаралася і наадварот. Чалавек вельмі здольны, і усім падабаецца, што ён робіць. І яго гэта все лёгка атрымліваецца. Он просто, як казаў, піша, як ногой калыша. Малішэўскі старэйшы казаў.
Усё атрымліваецца, ўсё яго добра, все думаюць, што вот такі здольны, такі таленавіты геній проста. І потым гэтыя людзі недзе яны губляюцца. Так. І недзе губляюцца, і больш як бы застаецца тых, хто упарты, хто хоча зрабіць. Можа, ён не такі здольны, але ён сваёй упартасцю, сваёй працаздольнасцю потым набірае, і вышэй і вышэй ідзе. Так, я згоден з тобою, тому що одного таленту, конечно, який від природи даден чоловіку, не хапає. І ще праця, щоденна праця повинна бути. Так. І це я впевнений абсолютно, це, і, що називається, істина, яка провірена вже часом. Так. Вот. На сьогоднішній день, скажи, есть ли такие зрухи у лепший бок? Потому что все менее и менее стали людей цікавиться мастацтвом, все меньше конкурсы у Академии мастацтва, меньше конкурсы у мастацкой учельни. И вот мне цікаво, куди это зайде? Ці это увогуле загинуть, люди будут технологиями користатися некими новейшими и ничего больше не цікавить. Ці все ж таки відбудеться некий зрух у лепший бок. Ну вот зараз якраз з руху той бок, што сталі в асноўным вучыцца дзяўчаты. Я это заўважыў, так. Да. І вот і ў Ахремчыка, і ў вучэльні, і ў інстытуце в асноўным дзяўчынкі, таму што я так разумею, што не прыбытачны наш хлеб, так. Да. І хлопчыкі не ідуць, таму што трэба ж зарабляць грошы, трэба ж карміць сям'ю. Ну, а дзяўчаткі больш наша праца як хоббі. Вот. І калі ў інтэрнэце глядзіш... Калі ўдала выйдзеш замуж, а калі не? Калі не, то таксама... Это такі лёс. Ну, куды это прыйдзе, это мне цяжка сказаць. Я не ведаю, вот скажы, понасмяшы Бога, што называецца. Як яно это ўсё будзе. Паглядзім, калі удасца пажыць. Я ведаю, чым быў здзіўлен у першую чаргу, што адна справа там на жывапіс менш пашлі, там на графіку, это, там заўсёды жанчыны прысутствовали, заўсёды дзяўчаты былі. А вот на скульптуры, так было редко убачить на отделении скульптуры девчонку, а теперь, оказывается, на скульптуру больше девчат поступались. И мне это из рук вельми не подобается. Хлопцы пошли больше уже IT-технологии. У нас есть питание еще наприконце, вот той же самый, кто у нас не ведаю. Ага, вот пишет человек. Поважана Раиса Павловна, дякую вам за цудоўную выставу. Вы маеце вялікі вопыт выкладання, калі б вы адчынілі сваю мастацкую вучэльню, якой бы яна была. Маецца на ўвазе прыватная вучэльня, я так разумею. Якой бы яна была, эта вучэльня твоя? Калі б я сама сваю адкрыла? Да. Я пра гэта ніколі не думала. Цікава. Па-першае, што я б такого класічнага... От классичной адукацыі бы не адышла, таму што ўсё-такі вучыцца маляваць трэба, вучыцца пісаць трэба. Без гэтага мастаком... Это азы. Гэта павінна быць абавязкова. Можа быць, больш бы увагі. Вот на зараз яе хапае гэтай увагі нават і творчай такой свабоды творчай. Зараз хапае, я думаю, і ў акадэміі. Это як мы вучыліся, у нас было з гэтым цяжка, таму што быў соцарт і ні нагой нікуды. Ні ўправа, ні ўлева. Ні ўправа, ні ўлева. А зараз больш вольны. Вот якое пытанне цяжкае. Я адразу задумалася, якая ж яна была. Якая ж яна была. Больш бы развівала бы фантазію, творчую фантазію, каб чалавек мог стварыць тое, чаго мы не ўбачым у паўсядзённым жыцці. Выдатна, Рая, выдатна. Я думаю, што ў цябе будуць новыя студэнты ў тое персанальнай вучэльні, альбо там як на акадэмію, прыватную акадэмію назваць. Таму што сапраўды гэта так. Самае важнае, усе ведаюць, гэта класіка. Навучыцца рамыслу усе могуць навучыць, нават медведя вучыць у цырку ездзіць на велосипеде. А вот навучыць творчасці это самае складанае, кажется. Таму я тебе віншую, выстава, якая ўжо адбылася, жадаю тебе, Рая, каб твоих поспехов было немерно шмат, ты заслугоўваеш гэта. І третье хочу сказать,
каб ты была здаровай заўсёды, каб все было прачнуцца ў раніцу і падумала, от сёння я зраблю от гэты твор. Дзякую, Мікола. Ну, каб ты Дзякуй. шчасціла, і шчасціла. Дзякую, што знайшла час, прыйшла сюды ў студыю, і хочу падзякаваць таксама нашым дзяўчатам, якія дапамагалі нам. Это гукарэжысёр Евгенія Бельская ўвесь час была разам з намі. Дзякую усім, хто нас слухаў. Бывайце, всего доброго.